рознабаковую канцэртную дзейнасць і прымае актыўны ўдзел ва ўсіх грамадска-культурных акцыях на Іваношчыне. Аснову рэпертуару ансамбля складаюць беларускія народныя і народна-сцэнічныя танцы. Беларуская полька «Матылёк». Творчае жыццё ансамбля насычана удзелам у многіх абласных, рэспубліканскіх і міжнародных конкурсах і фестывалях, дзе неаднаразова узнагароджваўся граматамі, лістамі падзякі, дыпломамі і каштоўнымі падарункамі. Значнае месца ў дзейнасці узорнага ансамбля танца «Янышка» адводзіцца пашырэнню харэаграфічнага кругагляду, навыкам аналізу выканальніцкага майстэрства, рабоце над акцёрскім майстэрствам з мэтай узбагачэння вобраза танцавальнай кампазіцыі. Гэй, хлопцы гарэзныя, бравыя ды смелыя, выбягайце хутчэй, ды танчыце весялей, народны танец паўзунец.
дзявочыя гулянні. Беларускі народна-сцэнічны танец вальс салаўя.
Хореографичная композиция «Кавали». Дуэтный танец «Ухажер».
Імкненне да высокага ўзроўню харэаграфічнага майстэрства, шырокі па сваёй разнастайнасці рэпертуар, усё гэта яркія якасці садзейнічаюць паспяховаму існаванню і развіццю ансамбля танца «Яначка», які ўжо шмат гадоў ураджвае гледачоў сваім талентам. Паглядзіце, палюбуйцесь, як вам танчаць казакі! Русская плясовая.
Беларускі народна-сцэнічны танец гульні.